Галерэя Фарас імя прафесара Казіміра Міхайлоўскага ў Нацыянальным музеі ў Варшаве прэзентуе галоўныя артэфакты нубійскай культуры раннехрысціянскага часу. Тут знаходзяцца мазаікі, керамічныя вырабы, элементы інтэр'еру царквы 7-14 стагоддзяў, якія былі знойдзены каля паўночна-суданскай вёскі Фарас падчас выратавальных экспедыцый польскіх археолагаў 1961-64 годах. З захаваўшыся сцен было знята 120 унікальных старажытных фрэсак, з якіх 67 трапіла да збору ў музеі ў Варшаве, а іншае знаходзіцца ў Нацыянальным музеі ў Хартуме. На фрэсках выявы святых, царкоўных біскупаў, уладароў тых зямель, жывёл і прадметаў хрысціянскага культу. Галерэя Фарас – гэта адзіная ў Еўропе калекцыя прадметаў раннехрысціянскай нубійскай культуры, якая дазваляе паглыбіцца ў часы старажытнай Афрыкі.